Натхняем беларусаў. Куды падзеліся рэтрансляторы? Кремль правакуе Лукашенку, але пагрозы удару на Украіну з боку Беларусі няма. Лукашенко боится бойні. Россия вар'яцее без бензина, а ў Беларусі зноў вызваляюць палітвязняў. Троица добрых навінаў з Паўлам Севярынцам. Подписывайтесь на наш канал. Калі вы подпишетеся просто падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. А Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна для Беларусі. Таемнічым чынам зніклі праславутыя рэтрансляторы на беларуска-украінскай мяжы. Тыя самыя рэтрансляторы, якія прыцэльвалі расійскія дроны на Украіну, з-за якіх ледзь не адкрыўся тысячакіламетровы фронт. 22 чэрвеня рэтрансляторы адключылі. Лукашенко паехаў у сваю доўгую камандзіроўку, а 29 чэрвеня адзін з іх зноў запрацаваў. Генерал Александр Сырскі, галоўнакамандуючы ўзброенымі сіламі Украіны, 30 чэрвеня пацвердзіў: так, запрацаваў, але больш працаваць не будзе. Вадзім Кабанчук, міністр абароны ў аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі, паведаміў: рэтранслятар знішчылі. А яшчэ праз пару дзён у сеціве з'явіліся звесткі пра вышкі на беларускім палесі, уражаныя дронамі. Відаць, па ўсім украінцы ціха тыя вышкі спалілі, а Беларусь гэтак жа моўчкі зрабіла выгляд, што нічога і не было. І цішыня. А навошта яшчэ штосьці казаць? Вельмі верагодна, што Лукашенко сказаў Пуціну: чуеш, халера з імі, з рэтрансляторамі. Ну вось калі Украіна ударыць па нафтаперапрацоўчых заводах у Мазыры ды Наваполацку, Москва і Піцер застануцца без бензіна. І па беларускіх заводах, дзе робяць чіпы, оптыку ды дэталі для дронаў, прыляціць. Табе гэта трэба? Спалілі і спалілі. Падымі руку і рэзка апусці. Канешне, Пуцін не той персанаж, каб проста махнуць рукой. Рэтрансляторы былі важным інструментам для атакаў на Кіеў, а яшчэ і ідэальным спосабам уцягнуць Беларусь у адкрыты канфлікт. Цяпер рэтранслятораў няма. Крэмлёўскае гыб'ё, канешне, прыдумае яшчэ што-небудзь, каб зноў паставіць Лукашенку перад выбарам. Але пакуль, прынамсі на бліжэйшыя тыдні, няма рэтранслятораў, а на няма і суда няма. Рэтрансляторы на металалом. Украіна ў бяспецы. Расія ў мінусе. Беларусь у плюсе. Другая добрая навіна. Лукашенко боится бойні. Пачнем з таго ж самага крэмлёўскага набору правакацыяў. Абстрэлы беларускіх аўтобусаў на Браншчыне. 5-й год ідзе ўварванне. Не было ніякіх прылётаў па беларусах, і тут, калі Расіі спатрэбілася ўцягнуць Беларусь у сваю агрэсію супраць Украіны, раптам бац, і тыпу украінскія дроны пачалі рэгулярна трапляць у мірныя беларускія аўтобусы. Адмыслоўцы ўжо звярнулі ўвагу на тое, што дроны найхутчэй прыцэльна запускалі не з тэрыторыі Украіны, а з пазіцыяў падкантрольных Расіяй. Дзіўныя прыкметы паражэння тэхнікі, прапаганда працуе па загадзя падрыхтаваных метадычках, як быццам бы так і ведала. Украіна перахапіла звесткі, што ніякіх прылётаў украінскіх дронаў на Браншчыне ў адпаведныя часы не фіксавалася. Словам, усё ясна. Зноў расійская правакацыя з мэтай уцягнуць Беларусь. А што ж робіць Лукашенко? А Лукашенко рэдкі выпадак гэтым разам усё робіць правільна. Засеў у кустах і на правакацыі не вядзецца. Рэтрансляторы? Наце, дзяўбіце. Аўтобусы? Будем расследовать и разбираться. Украинский президент Зеленский обураны. Что ж, Владимир Александрович, выбачайте. Мы з вами, беларусы, нешта не пазнаем Лукашенку. Это дакладна той самы Лукашенко, які пагражаў Амерыцы, НАТО, ядзерным дзяржавам. Той самы Лукашенко, які пару месяцаў таму трос перад захадам пуцінскай ядзернай зброяй. Не падмянілі Александра Григорьевича часам, не? Не двайнік, а? Ды не, той самы. Хрыпіць, цяжка дыхае, трасецца перад сілавікамі. Значыць, змянілася што-нішто вакол нас. Раз Лукашенко, хітрамудры правадыр генералаў, чыноўнікаў і калгаснікаў, Лукашенко, вялікі змей, так сябе паводзіць. Значыць, адчувае нутром. Тут адзін крок да заварухі, у выніку якой можна страціць усё. І тое, што ён у такой сітуацыі, добра. І тое, што ён так сябе паводзіць, таксама добра. Паслухайце, што ён кажа сваім сілавікам 6 ліпеня. Цытую. Яшчэ раз падкрэсліваю, шаноўныя таварышы, ніхто вас у гэтую бойню пасылаць не будзе. Вось яна ключавая болевая кропка рэжыму. Генералы, палкоўнікі, звычайныя мапаўцы і кантрактнікі і, канешне, шараговыя жаўнеры не хочуць паміраць за Лукашенку. І за Пуціна не хочуць. Хочуць жыць. А Пуцін штурхае іх да таго, каб яны ішлі на бойню. Пуцін, небяспека, пачынае азарацца ўспышкамі мозг вайскоўцаў. Расія квіток у адзін бок. На полі бою безлітасныя дроны. Паедзеш на фронт у поўнай амуніцыі, прывязуць, што засталося ў цэлафанавым мяшку. І вось ужо кіраўнік Савета бяспекі Александр Вальфович наогул выдае грамадзянам Беларусі: не рэкамендуецца ездзіць у Расію. Лукашенко разумее, што беларускае войска ваяваць з Украінай не хоча.
Як калісьці Януковіч зразумеў, што сілавікі не будуць абараняць яго ад Майдану, так і Лукашенко нарэшце адкрыў для сябе. У выпадку адкрытага канфлікту ганебныя ўцёкі будуць найлепшым, а то і адзіна магчымым варыянтам. Зразумеў, і гэта добра. Паказаў сілавікам, што баіцца, і гэта добра. Вызваліў чарговую партыю палітвязняў. Сігнал Амерыцы: хутчэй, мір, мы гатовыя да здзелкі, давайце хутчэй, пакуль не пачалося. І гэта таксама добра. Таму па каналах камунікацыі з Украінай ад Лукашэнкі ідуць сігналы: Беларусь ваяваць не будзе. І нават Кірыл Буданаў, сённяшні кіраўнік адміністрацыі Зеленскага, былы кіраўнік галоўнага ўпраўлення выведкі Украіны, сведчыць: Беларусь пачула перасцярогі Украіны. Пагрозы удару з боку Беларусі на сённяшні дзень няма. Саміт НАТО ў Анкары 7-8 ліпеня фіксуе Беларусь у фокусе сусветнай увагі. Генералы ўсяго свету выглядваюць, дзе гэта там Лукашенко. А Лукашенко у кустах. Лукашенко боится бойни. Россия у минусе. Беларусь у плюсе. Але трэцяя і галоўная добрая навіна для Беларусі – гэта тое, што ў самой Расіі няма бензіну. Няма бензіну, няма сілы, няма танкаў, няма машынаў, няма бензіну, няма пыхі. Няма бензіну, расіяне пачынаюць цверазець ад вялікадзяржаўнага чаду. У выніку бесперапынных украінскіх удараў па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах, а такіх удараў было ўжо больш як паўсотні, па ўсёй Расіі суцэльны дэфіцыт паліва. У 40 рэгіёнах Расійскай Федэрацыі ўжо сёння афіцыйна ўведзены абмежаванні на продаж бензіну. У Крыме бензіну наогул няма. Днямі бахнули найбуйнейшы ў Расіі омскі завод, які перапрацоўвае тюменскую нафту. Гарыць? Гарыць. Бензин ёсць? Бензина нема. Как понять нет бензина, пытается у вида россиянин. Мы же сами эту нефть производим. Шматкіламетровыя чэргі на заправках ад Калінінграда да Чыты. Бойкі паміж уладальнікамі аўтамабіляў. Вось цікава, у украінцаў таксама не хапае паліва, чэргі на заправках, але паміж сабой не б'юцца. Разумеюць, што беда агульная і дапамагаюць адзін аднаму. А ў Расіі такая дружная сям'я народаў, спаяная з жалезам, крывёю і плеццю, лупяць і крыюць матам адзін аднаго. Калі няма бензіна, высвятляецца і праўда. Тут дзве бяды – дуракі і дарогі. Галоўнае, вось людзі, 5-й год руйнуюць цэлыя гарады ў суседзяў. У сотні тысячаў сем'яў прыходзяць сотні тысячаў пахаронак. Мужикоў забіраюць на бойню, все разумныя з'ехалі. Ну і халера з імі. Але як толькі не стала бензіну, і цяпер трэба топаць па бяскрайняй Расіі матушкі сваімі нагамі, які хай падняўся, вы толькі паслухайце. Гатовыя і на землякоў, і на паліцыю кідацца. Воістину, чуден великий российский народ. Неизмерно духовно богат и непостижим. Паўтараем зноў і зноў, умом Россию не понять. І беларусам усё менш і менш хочацца быць часткай гэтага непонятнага умом рускага свету. Чаму менавіта цяпер Украіна забрала ў Расіі бензін? З аднаго боку, менавіта цяпер украінцы наладзілі масавую вытворчасць разнастайных дронаў. З іншага, у Расіі 18-20 верасня пройдуць выбары ў расійскую дзяржаўную думу. А любыя выбары пры дыктатурах – это стрэс для сістэмы. Мільёны людзей палітызуюцца, абмяркоўваюць Пуціна і ягоную адзіную Расію. Не толькі ў курылках, але і на працоўных месцах ды актавых залях. Выбары падымаюць магутную пратэсную хвалю. І гэта выдатны шанец ламануць расійскую дыктатуру знутры. Адсюль і 40-дзённы ультыматум Зеленскага для Пуціна. Пакуль Пуцін прайграе Зеленскаму, жнівень і верасень могуць апынуцца найцяжэйшымі месяцамі для імперіі. А для нас гэта добрая навіна. Расія без паліва – гэта мядзведзь без зубоў. Расія ў мінусе, Беларусь у плюсе. Расія можа неспадзявана ляснуць. За ёй трэсне рэжым і для нас, як у 1990-х, выпадзе унікальны гістарычны шанец. Але Бог дасць нам Беларусь толькі тады, калі мы самі будзем гатовыя ўзяць адказнасць за краіну. Вось чаму нам, беларусам, у такі час патрэбна збірацца разам, рыхтавацца і дамаўляцца. А дзе збірацца? Самы вялікі сход беларусаў у ліпені – фэст Тутака на Беластотчыне. Тысячы нашых суайчыннікаў з усяго свету. 3 дні выступаў, дэбатаў, прэзентацыяў і, канешне ж, канцэрты добрай беларускай музыкі. Запрашаю ўсіх наведаць Тутаку 17-19 ліпеня. Буду там выступаць і на адкрыцці, і на дэбатах Алексея Дзікавіцкага «Хто аб'яднае беларусаў» і з прэзентацыяй уласнай кнігі «Беларусь – гэта святое». Асабліва запрашаю беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў, маладафронтаўцаў ды ўсіх тых, хто гатовы далучацца да беларускага руху, каб вяртацца ў Беларусь з перамогай. Тут і цяпер.
Прыязджайце, пятніца 17 ліпеня, урочышча Борек каля гарадка пад Беластокам. Будзем разам. Пакуль Лукашенко сядзіць у кустах, беларусы выходзяць на арэну. Верым, можам, пераможам.